Краязнаўчы музей ужо прадстаўляў букавы грэбень 13 стагоддзя, фігуру шахматнага касцянога караля, пастанову аб ануляванні брэст-літоўскага міру, генеральскі мундзір 1829 года з гардэроба самога Мікалая I, музычную скарбонку і генеральны план крэпасці Брэст-Літоўска з выявай вырабленых работ у 1872 годзе. Цяпер надышла чарга і сёмага унікальнага прадмета музейных фондаў. Трэбнік Пятра Магілы, выдадзены ў 1646 годзе ў друкарні Кіева-Пячорскай лаўры, адна з самых аўтарытэтных старадаўніх і каштоўных кніг музея. Поўная назва «Еўхалагіён» або «Малітваслоў ці трэбнік». Ён быў надрукаваны на царкоўна-славянскай мове. У ім больш за 1500 старонак з застаўкамі і ініцыяламі, якія ўпрыгожаны чорна-белымі малюнкамі з выявай распяцця сямі сакраментаў. Пераплёт кнігі з натуральнай скуры з металічнымі зашпількамі. На пастаяннае захоўванне ў абласны краязнаўчы музей кніга была перададзена Львоўскім гістарычным музеем у 1957 годзе. У актах перадачы было указано «Трэбнік з Брэста», аднак гэта аказалася не так. Этот требник принадлежал Уняцкой церкви, которая находится, и сейчас, кстати говоря, существует этот храм, в населенном пункте, который называется Берест. Теперь это территория Польши, а раньше это была Львовская епархия. Пазнаёміцца з новым артефактам усе жадаючыя змогуць на працягу тыдня да 18 ліпеня. Ганна Буйкевіч, Валентин Бойко, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».